Прывітанне, сябры, у эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. «Двубой» – гэта дыскусія, спрэчкі, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай праблемы. Тэма сённяшняга «Двубоя» – як беларусы дабіваюцца поспеху за мяжой, якія асноўныя праблемы ў адаптацыі. Удзельніцы сённяшняй праграмы – Валярына Кустава, паэтка, аўтарка і вядоўца тэле- і медыапраектаў «Ментарка». Прывітанне. Прывітанне. І Ганна Мацеевская, юрыстка, сукіраўніца ўсходняга аддзелу WKB Lawyers, старшыня назіральнай рады Асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой. Добрый вечер. Дзякуй. Коротка, галоўны стратэгічны погляд на сённяшнюю тэму прадставім так. Для бальшыні беларусаў вымушаная эвакуацыя, міграцыя, страта радзімы, дома, звыклага жыцця – гэта не беларуская мара. І гэта нежаданая рэалізацыя ды поспех за мяжой. Гэта цяжкая праца, поўная складанасцяў і расчараванняў, але і надзеяў, кажа Валярына Кустава. Тры элементы паспяховай адаптацыі такія. Першае – гатоўнасць да зменаў. Другое – падрыхтаваныя рэальныя мэты і наяўнасць матывацыі да іх дасягнення. Трэцяе – выкарыстанне новых пазітыўных магчымасцяў у сувязі з рэлакацыяй, адзначае Ганна Мацеевская. Ну што ж, але перад пачаткам дыскусіі давайце паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга «Двубою». Власть тебе вот это больше, ФРБ зарплата больше. Для адных гісторыя поспеху, для іншых выпрабаванні і шэраг праблемаў, якія навальваюцца як снежны ком. Дзяржаўная прапаганда, чыноўнікі і сам Александр Лукашенко тым часам не перастаюць паўтараць. Беларусы нікому не патрэбныя за мяжою. Некоторые туда уехали, позвали их туда. И где они сейчас живут в этой стране? В какой-то резервации за $2,5 в день. Где миллионы, которые обещали? Или хотя бы $1000, которые обещали нашим? Летась былы вядоўца Белсату Сергей Скулавец, які апошнія гады жыў у Беларусі, пастанавіў рызыкнуць і паехаць разам з сям'ёю жыць у ЗША. Журналістыку давялося памяняць на рамонт аўтамабіляў. Цяпер у Сергея свой бізнес у штаце Паўночная Караліна. Кажу, спачатку было цяжка, але ў выніку даў рады. Вельмі шмат людзей, якія прыязджаюць сюды, яны уладкоўваюцца на майстэрні, на будоўлі, самыя разнастайныя гандлёвыя цэнтры, і гэтак далей. Нават от дзяржаўныя установы Злучаных Штатаў Амерыкі таксама уладкоўваюцца беларусы і працуюць, паспяхова працуюць, што зарабляюць сабе на жыццё. Аднак шанцуе далёка не кожнаму. Славуты беларускі палітык Зянон Пазняк, які жыве ў эміграцыі ўжо амаль 3 дзесяцігоддзі, у інтэрв'ю Белсату прызнаваўся, што нават ягонай жонцы, якая ў Беларусі займалася навукаю, давялося ісці працаваць нянечкаю. Забудьте, что вы доктор наук, что вы будете в улице подметать, вы будете працаваць на констракшн, на будаўніцтве. Забудьте. Эміграцыя – гэта выжыванне. І многія это не разумелі. Асабліва ў Польшчы бачу, асабліва тыя, якія прыехалі, якія мелі там пасады. Адмысловец у міжнародных эканамічных стасунках Алесь Чайчыц адзначае, тым жа беларускім праграмістам ды інжынерам знайсці сабе працу за мяжою прасцей, чымся гуманітарыям. Адпаведна, і рэалізаваць сябе па-за радзіму ім таксама лягчэй. Якісь маркетолог ці піаршчык на захадзе, каб працаваць, гэта павінен быць чалавек, які валодае мовай на ўзроўні роднай, напрыклад. Калі ў яго ёсць валоданне мовы на ўзроўні роднай, польскай, нямецкай, ангельскай, тады так. Калі не, тады ўжо, тады тут сваіх такіх шмат. Масавая рэпрэсія, эканамічная няўпэўненасць, адсутнасць перспектываў, пагроза беспасярэдняй вайны – вось тыя прычыны, праз якія беларусы шукаюць шчасця за межамі радзімы. Асабліва актуальнаю гэтая праблема застаецца для тых, каго пераследуюць з палітычных матываў. Безумоўна, то, што мы цяпер на свабодзе, мы плацім за гэтую свабоду, то, што мы на волі. Так? Мы заплацілі тым, што пакінулі дома ўсё наша жыццё, гэта наша аплата. У іншым адваротным выпадку і вядоўцы Белсату ўсе сядзелі па турме. Толькі за мінулы год, згодна афіцыйнымі звесткамі Міністэрства фінансаў, больш за 110 000 беларусаў выехалі на заробкі за мяжу. Гэта амаль на 15% больш, чымся пазалетась. Пры гэтым большасць гастрабайтераў, а гэта 63% працоўных мігрантаў з нашай краіны, ездзілі зарабляць у Расею. Хоць нямала нашых грамадзянаў працуе таксама ў суседніх Польшы і Літве. Хчымся рэалізаваць сябе, канечне, найлепшай у еўрапейскім звязе, таму што тут гэта велізарны рынок, гэта
калі казаць пра Польшу ці краіны Балтыкі, это культурна блізкія краіны Беларусі. Разам з тым, як адзначае Алесь Чайчыц, адаптавацца ў заходніх краінах беларусам па-ранейшаму цяжка ў параўнанні з Расіяй. Гаворка не толькі пра моўныя бар'еры, але і няпростую працэдуру легалізацыі, цяжкасці з атрыманнем візаў ды іншыя бюрократычныя перашкоды. Што ж, так выглядае гэта шырокая і неадназначная тэма. Давайце сёння паспрабуем разабрацца, што стаіць за кожнай гісторыяй поспеха альбо няўдачы. І паводле правілаў дубоя спачатку даем па хвіліне сённяшнім удзельніцам выказаць сваё стратэгічнае меркаванне. Калі ласка, Ганна, вашы 60 секунд. Дзякуй. Ну, я перш за ўсё хацела адзначыць, што беларусы паходзяць уже з краіны, якая сама па сабе дае складаныя ўмовы для развіцця. І таму, на маю думку, беларусы ўжо самі па сабе прызвычаены да складаных умоваў. І гэта тое, што закаляе характар. Таму я хацела падзначыць, што ў шмат у каго з беларусаў атрымоўваецца рабіць таксама і кар'еру за мяжою, нягледзячы на тое, што абставіны на пачатку, канешне, заўжды складаныя. Тым не менш, беларусы паказваюць, што яны могуць быць паспяховымі нават на міжнародным узроўні, таму што ад самага дзяцінства ўжо змагаюцца з такімі незбыт спрыяльнымі ўмовамі. Таму, напрыклад, мае калегі таксама паказваюць, што можна быць паспяховым і ў уплывовых універсітэтах за мяжою, і таксама мець магчымасць практыкаваць за мяжою на міжнародным узроўні. І таму я асабіста лічу, што беларусы гэта вельмі таленавітая нацыя, і што мы таксама можам скарыстацца тым, калі мы знаходзімся ў рэлакацыі, каб гэты досвед, можа і цяжкі, але вельмі важны, еўрапейскі, міжнародны, можна было потым выкарыстоўваць таксама для будучыні Беларусі. Дзякуй, Ганна. Што ж, Валерына, ваша хвілінка, ваш погляд на эту тэму. Я думаю, што сітуацыя з беларусамі вельмі моцна абцяжараная сітуацыяй 2020 года. І гэта, скажем так, две розныя прасторы. Беларусы, якія падрыхтаваліся нейкім чынам, мелі час, мелі магчымасць там ці вывучыць мову, ці прадаць нейкую маёмасць, ці прынамсі зарыентавацца, у якую сферу яны пойдуць, у якім бізнесе яны будуць працаваць. І гэта меншасць на цяперашні момант. Бальшыня беларусаў страцілі ўсё з нуля, ім бы па-харошаму да добрага псіхатэрапеўта і на рэабілітацыю. А тут атрымліваецца, што ты мусіш пачынаць усё ад зераў і не толькі з нуля, а яшчэ на табе ляжыць цяжар тваіх родных, якія ўзняволенні альбо папросту лягло іх забеспячэнне на цябе. І таму столькі ускладняючых фактараў, што гэта сітуацыя добра, калі выглядае на зноснае выжыванне, а не на рэалізацыю. І, канешне, я бясконца цешуся, калі ёсць выпадкі і сітуацыі, калі гэта іначай, і таксама не спыняюся матываваць і даваць надзею беларусам, і сама гэтым жыву, гэтай вераю, але трэба глядзець праўдзе ў вочы. Дзякуй. Ну і паспрабуем якраз гэтым займацца ў сённяшнім нашым двубоі, глядзець праўдзе ў вочы, шукаць адказы. І, натуральна, у меня нарадзіліся уже пытанні, удакладненні да нашых пазіцыяў. Вось, Ганна, вы кажаце пра тое, што паспяховыя ёсць прыклады, іх даволі шмат. Можа быць, пагадзіцеся, што сапраўды гэты аспект, пра які Валерына сказала, што адны людзі рыхтаваліся да міграцыі, а другія былі выкінутыя і просто уцякалі, каб не трапіць в турму. Два розных варыянта. Але, можа быць, яшчэ залежыць часам ад прафесіі. Такія людзі, як айцішнікі, ці вось як вы, юрыстка, маюць больш перавагі, это больш такі міжнародны бізнес. Наколькі, па-вашаму, гэты фактар моцны? Вось тут нават мушу хіба што адзначыць, што якраз такі мае калегі-юрысты, якім я вельмі ганаруся, якраз такі маюць вельмі складаную сітуацыю, таму што, на жаль, Всё па-новаму, па-іншаму, да? Менавіта. Тым не менш, хачу адзначыць, што сярод маіх калег ёсць, напрыклад, такі, як Марыя Колесава-Гудзіліна, якая з'яўляецца выкладчыцай у Гарвардзе. Мы маем Ілью Сале, які вось толькі нядаўна атрымаў статус солісітара у Великабрытаніі. Таму гэта насамрэч паказвае, што гэта магчыма. Але вяртаючыся як бы да вашага пытання, так я пагаджаюся з тым, што мэты, з якімі людзі выязджаюць, канешне, ўплываюць на тое, але я б глядзела на гэта з пункту гледжання працэсу. Мяркую, што хутчэйшая можа быць адаптацыя у сітуацыях, калі гэта падрыхтаваны выезд. Я з'яўляюся таксама такім прыкладам. Я ехала, шчыра кажучы, па адукацыю ў Польшчу. Якім годзе это было? 2010 год. Так, таму гэта ўжо шмат гадоў таму, больш за 14
14 год жыву тут, але я ж, канешне, захоўваю сваю сувязь і сэрца таксама з Беларуссю. Але, канешне, гледзячы на тое, як таксама іншыя беларусы, якія былі змушаны да таго, каб з'ехаць з Беларусі, ўсё ж такі тут аднова пачынаюць, так гэта пачатак, які можа патрабаваць, так як казала Валерына, крышачку больш часу на тое, каб усё ж такі прыйсці да сябе, зразумець, што ты хочаш, зразумець таксама умовы і дзе ты знаходзішся, таксама рэальна ацаніць свае шансы на рынку. Часам гэта патрабуе таксама перакласіфікацыі, таму што не заўжды можна выконваць сваю прафесію за мяжою менавіта без нейкіх перашкодаў. Ведаю таксама, што некаторыя мае калегі, напрыклад, таксама змянілі сваю прафесію, яны ўжо не з'яўляюцца юрыстамі, проста на такія даволі падобныя прафесіі, як аналітыка, напрыклад, ці нейкая менеджерская функція, так далей, бо ўсё ж такі прафесія, якая падрыхтоўвае да розных абставінаў, насамрэч і дапамагае знайсці сябе. Ганна, можа быць, калі вы не супраць трошкі асабіста, каб нашым гледачам было, трэба ведаць, вот вы калі рыхтаваліся да этого ад'езду, яшчэ не в часы рэпрэсіяў, хаця рэпрэсіі Беларусі былі заўсёды, але вы думалі, што як надоўга вы збіраліся ехаць там вучыцца, толькі падняць кар'еру, потым вярнуцца, ці вы ўжо как бы такіх думак не мелі? Это можа быць таксама важна для той маральнай атмасферы, в якой аказваюцца людзі, якія з'ехалі. Калі чалавек вырашыў, напэўна, яму прасцей, калі ўжо вырашыў эміграваць, чым таму, который был выкінуты і думае пра вяртанне на радзіму. Вельмі добрае пытанне, і я пагаджаюся з тым, што я, шчыра кажучы, ехала за адукацыяй, за самаразвіццём. Мне было вельмі цікава, каб усё ж такі чагосьці дасягнуць у жыцці. І была, канешне, заўжды такая мара, каб пры спрыяльных умовах паспрабаваць штосьці збудаваць у Беларусі. Адначасова я разумела, калі з'язджала, што такія асобы, як я, якія даволі шчыра кажуць тое, што думаюць, не будуць мець магчымасці самаразвіцця ў Беларусі, нягледзячы на добрую адукацыю ў Беларусі агулам, так? Я змяняла краіну дзеля таго, каб усё ж такі мець добрыя умовы для самаразвіцця. Таму так, я калі з'язджала для сябе, я разумела, што хіба што я з'язджаю на доўгі перыяд, таму што не было такіх прадпасылак, каб таксама разумець, што ў Беларусі будуць магчымасці, каб гэта рабіць тое, што я б хацела рабіць прафесійна. Дзякуй вялікі. Валерына, вы сваёй перадачы «Беларус». Просто «Беларус». Да, «Беларус», это уже такая славутая фраза. Вы сустракаецесь з многімі гісторыямі, напэўна, і пазітыўнымі, і негатыўнымі, і, можа быць, можаце неяк так вось уже іх структурызировать, неяк абагульняць, чаго, не то, што чаго больш, а што самае, можа быць, паказальнае в гэтых гісторыях, вот асабліва тых людзей, якія былі выкінуты пасля 2020 года. Чаму яны сутыкаюцца з праблемамі тут адаптацыі? Гэта чыста внутренняе, ці гэта нейкія знешнія прычыны, там бюракратыя, нейкія дакументы? Гэта абсалютна не ўнутранае. Больш за тое, я скажу, што яны ўсе героі ў плане пераадолення ўнутранага. Таму што я не назаву ніводнага майго героя, які склаў рукі. Бо хто склаў рукі, ён ці спіўся, ці жыве ў машыне, ці пайшоў пад мост, гэтак далей. Таму і гэта немагчыма асуджаць таксама, бо чалавек проста не кожны мае сілы і рэсурс, каб як тая жабка, узбіваць эту сметану, а яна 2-3 гады не ўзбіваецца ў масла нармальна, так? Страчваецца надзея. Але калі казаць пра маіх герояў, то я скажу так, што усе яны да мяне перадусім прыходзяць з траўмай, з трагедыяй ці з нейкай бядой. І толькі ўжо пасля, дзякуючы гледачам, дзякуючы іншым людзям, фондам, арганізацыям, бізнесам, здзяйсняюцца іхнія мары, здзяйсняюцца іхнія жаданні, і ім трошкі лягчэй робіцца жыць. Многія апошнім часам звяртаюцца з простай просьбай знайсці працу нават. Таму што зразумелі многія людзі, што ніякі фонд тебе не ўратуе назаўсёды, так? То бок гэта толькі тое... Можа даць часовую падушку бяспекі, так? І гэта цудоўна, што гэтыя фонды існуюць, што гэтыя арганізацыі існуюць, але гэта тое, што дадуць табе, вось такое стаць на ногі, умоўна кажучы, і даволі хутка табе трэба гэта зрабіць, і далей рушаць у гэты свет, грабсці, працаваць і ўжо клапаціцца самому пра сябе. Але я вельмі цешуся, што вось гэтая хваля салідарнасці, так, яна ўжо не настолькі публічная, як
у 20-м годзе, 21-м і нават 22-м, але між тым яна існуе і працягваюць людзі адгукацца і дапамагаць. Але я скажу, што вось гэтыя героі, гэта не проста назва герой праграмы, так, умоўна кажучы, а яны сапраўды ў сваім жыцці героі, бо гэта бабулі, якія цягнуць сваіх унукаў, калі за кратамі бацькі, гэта маці самотныя, которые цягнуць шмат дзяцей і працуюць на некалькіх працах. І ведаеце, у нас такая матывацыя, што у нас няма шляху назад в прадонне. То есть бывае матывацыя ад пазітыўнага, цябе чакае кар'ерны рост і добры заробак, і цябе будуць паказваць па тэлевізіі, але ў нас такая, ну, ты тады не здохнеш, зможаш заплаціць за садок, школу, аренду кватэры і можаш разлічваць на наступны дзень ці тыдзень. І таму я скажу, проста беларусы на любых узроўнях, на якіх бы яны не эмігравалі, вымушана эканамічным ці то проста палітычным, яны кожны зрабіў геройскі проста скачок за гэты час. Але ўсё роўна гэтага недастаткова, каб спаць спакойна, каб адчуваць, што тваё жыццё заўтра будзе якасным і ты зможаш забяспечыць будучыню сваім нашчадкам. Давайте паглядзім яшчэ адно меркаванне, якім падключаюцца тут безумоўна неабходныя і непазбежнай такой сітуацыі маральныя нейкія бакі. Эміграцыя, асабліва калі на вымушаная, гэта заўсёды складана. Што самае цяжкае ў жыцці беларускага эмігранта за мяжой, пра свой досвед нам распавяла блогерка Сандра, якая цяпер жыве ў Польшчы. Для людзей, якія вымушана выехалі абсалютна ў нейкую новую краіну, самае цяжкае, мне здаецца, гэта найперш вывучыць мову гэтай краіны, гэта знайсці сабе нейкую працу, знайсці новае атачэнне, нейкую падтрымку, увогуле знайсці проста на чым тут стаяць. А для людзей, напрыклад, як я, якія ўжо былі ў эміграцыі, а потым апынуліся як бы ў новай эміграцыі, то для мяне вельмі цяжка тут было тое, што я, у прынцыпе, не магу пабачыцца з роднымі. Не могу просто, як бы сидишь тут быццам бы і на волі, але адначасова і ў клетцы такой. Калі б у мяне з'явілася магчымасць паехаць у Беларусь, я па першую чаргу паехала б дадому пабачыцца з роднымі і паехала б да дзеда на лецішча. Вось гэты маральны аспект, ён, па-вашаму, наколькі ўплывае на здольнасць чалавека вот чагосьці дасягаць? Просто, все ж мы не роботы, так? І калі мы штосьці робім в жыцці, у нас ёсць нейкія стратэгіі, мэты, стымулы. Вось наколькі вы даволі давно вырашыліся з'ехаць, сказалі, ў 10-м годзе, вось былі гэтыя стымулы у вас моцныя, і наколькі гэты адрыв ад радзімы часам прыводзіў да нейкіх там сумных думак, ці спыняў вас, ці вы умелі гэта адстараніць, адключыць? Я мяркую, што тут патрэбен, як у кожнай тэме, добры баланс. Так? З адной старонкі, канешне, добра захоўваць сувязь з радзімай, таму што гэта частка тваёй ідэнтыфікацыі, гэта тое, што нас адрознівае, насамрэч у пазітыўным сэнсе адрознівае таксама ад іншых асобаў, якія вакол нас. Але з другой старонкі, канешне, тут трэба пазначыць, што часам трэба ўсё ж такі ўнутраны для сябе адзначыць, што так, я знаходжуся ў новым месцы, я нанова планую ўсё сваё жыццё, таму маральны аспект, ён вельмі важны, ён можна казаць, што ён фундаментальны, і гэта таксама тое, пра што казала Валерына, што менавіта псіхалагічнае становішча, яно вельмі ўплывае, і насамрэч я вельмі пагаджаюся таксама з тым, што калі тычыцца, напрыклад, вымушанай эміграцыі, вельмі добрым, напэўна, не зашкодзіць ніколі дадаткова скарыстацца тут дапамогай псіхалагічнай, таму што яна насамрэч вельмі часта спавальняе іншыя аспекты, напрыклад, моўныя, пра якія мы ўжо сёння казалі, так, цяжка вывучаць мовы, напрыклад, калі маеш ПТСР, напрыклад, так, гэта немагчыма. Цяжка, напрыклад, мець вельмі вялікую матывацыю, калі, напрыклад, не можаш... Энергію таксама, так, на тое, каб будаваць кар'еру. Таму так, я пагаджаюся з тым, што маральны аспект, ён першасны, але таксама мне здаецца, што важна, каб кожны з нас зразумеў, бо падтрымкі, таксама, як казала Валерына, шмат, але кожны з нас нясе адказнасць за сваё жыццё, і пра гэта таксама трэба памятаць, бо, на жаль, з майго досведу працы таксама ў сектары НКА, як сузаснавальніцы партызанкі, магу сказаць, што маем розныя досведы. Цешыць нас тое, што ўсё ж такі ў большасці выпадкаў беларусы насамрэч сумленныя, адказныя і нават часам стараюцца не
забраць нейкай дапамогі, якая можа нават іншым можа больш дапамагчы, часам такая ёсць матывацыя. Але таксама ёсць выпадкі, калі, шчыра кажучы, людзі з'язджаюць і чакаюць, што хтосьці ім займецца. І тут я ўсё ж такі мушу сказаць, што кожны з нас адказны за свой лёс, і варта памятаць, што ёсць дапамога, але таксама, што яна заўжды будуецца ў ключы ў такім, каб даць ўсё ж такі першы старт, але не вырашыць усё. Валерина, вот вы ці назіралі то, пра што Ганна кажа, што некаторыя людзі, ну, чакаюць, можа, это ад чалавечай слабасці, можа, это празмерных наіўных чаканняў, вот менавіта этой дапамогі, і, можа быць, занадта на яе разлічваць. Вы ўжо это закраналі, але наколькі вы сустракаліся, што, ну, пэўныя людзі думалі, што тут как бы вот ім все павінна падаваць, і ці такого фактычна не было, это нейкія міфы, легенды? Я б разглядала з некалькіх аспектаў. Па-першае, некаторыя арганізацыі, стваральнікі арганізацыі, яны адкрыта кажуць: з'язджайце, мы вам дапаможам, мы вас падтрымаем. І ў мяне ўзнікае тут вялікае пытанне, як доўга, так? Таму што людзі сапраўды вераць. Ці ёсць сапраўды арганізацыі, у якім там супрацоўнікам ці яшчэ камусьці абяцаецца нейкая дапамога, што мы табе зробім усё, што ў нашых сілах, а потым аказваецца, што это в нашых сілах, яно вельмі невялікае. Вось, это адно. То бок такія завышаныя чаканні ад замежжа, ад арганізацый, ад фундацый. Другі момант, што ёсць людзі, такая вывучаная бездапаможнасць. Калі проста чалавеку адзін раз дапамог, потым ён просіць другі раз, потым трэці раз, і гэта такое ператвараецца, што ты адчуваеш, што ты маеш яшчэ дадатковага родзіча, так? Нейкага. І гэта такое доўжыцца і доўжыцца. І калі мне, напрыклад, на пачатку, вось я больш за 2 гады з'ехала, мне здавалася, што я мушу ўвогуле цягнуць і дапамагаць. У мяне вольнага часу не было, я ўвесь час нешта рабіла для іншых, таму што мне здавалася, што гэта правільна, так трэба, вось. Але потым робіцца зразумелым, што трэба даваць вуду, а не рыбу чалавеку, каб ён далей рухаць. Але бываюць розныя сітуацыі, бываюць складаныя сітуацыі, калі чалавек сам, на яму не на кага разлічваць, у яго шмат родных, напрыклад, і ў такіх сітуацыях так, ну, трэба, там, мне здаецца, ісці на сустрэч і гэтак далей. Але гэта хутчэй нейкія разавыя выпадкі, чым тэндэнцыйна. Просто ёсць такое усведамленне, што мне балюча так аднаму. Я так несправядлівы ў такой сітуацыі сам. Але па шчырасці зараз свет наш трапіў у такую сітуацыю, а не проста нейкі канкрэтны чалавек. Гэта вайна ў Украіне, гэта рэпрэсіі в Беларусі. І проста ў гэтай самой сітуацыі ввогуле цяжка дыхаць. Проста нават у каго ўсё добра. Не кажучы, калі яшчэ траўма на траўму злязае. Калі гаварыць пра беларусаў, ну, безумоўна, мы не можам рабіць абагульненні, ну, не ведаючы нейкай статыстыкі, але вот паводле нашых уражанняў жыцця, ну, ёсць рознае меркаванне пра мігрантаў з розных рэгіёнаў свету. Некаторыя, маўляў, прыязджаюць у Еўропу, сядаюць, ну, это аб'ектыўна, таксама ёсць статыстыка на то, што называецца дапамогу дзяржаўную, для этого можа ехаць. Ну, вот беларусы все-таки, мне здаецца, калі вы пагадзіцеся... Няма такой магчымасці, да, можа, яны большасць з іх, яны просто хочуць працаваць, і ніхто не хоча сядзець ні на фондах, ні на нейкай польскай дапамозе, ну, любой краіны, дзе яны апынуліся. Я б яшчэ сказала, што ёсць такая вялікая праблема нелегалізаванага болю. Напрыклад, вось украінцаў боль, ён легалізаваны ва ўсім свеце. Усе ведаюць, у іх вайна, ім трэба дапамагаць. То, што у беларусаў яны страцілі радзіму, жытло, кожны раз усе здзіўляюцца. А што вас здарылася? А што такое? А што нешта адбылося? І ты думаеш, што як жа ты не ведаеш гэты свет, палітыку і ўвогуле сітуацыю, што адбываецца вакол цябе. І вось гэтая нелегалізаванасць, мне здаецца, яна таксама вельмі моцна псіхалагічна цісне. І яшчэ ў гэтым коле ёсць людзі, у якіх нелегалізаваны, дарэшты, іхні болі і праблемы. Вось, дарэчы, я лічу, што палітвязням бясконца трэба дапамагаць іхнім сем'ям, але вось ёсць рэпрэсаваныя сем'і. І яны, як бы, з аднаго боку страцілі ўсё, але праз тое, што ў іх не сядзіць ніхто, да, іхні боль, ён бы лічыцца, як бы, не дарэшты легалізаваны. Іхнія праблемы, як бы, другасныя. А такіх людзей, насамрэч, таксама вельмі шмат. І яны таксама страцілі ўсё. І вось мне здаецца, што гэта таксама катэгорыя, пра якую не так шмат гавораць, але яна патрабуе
бракуе увагі і вот гэтай легалізацыі іхняй праблем, прынамсі публічна. Ганна, давайте ад болю перайдзем да больш вясёлых Добра. тэмаў. Да вашего Давайте. прыкладу. Вы сустаршыня, ну, фактычна адна з кіраўніц юрыдычнай фірмы, то бок вы такі, ну, просто, можна сказаць, прыклад поспеху і в матэрыяльным, і, безумоўна, в нейкім кар'ерным плане. Як да гэтага ставіцца, вось, ну, ёсць жа такая прапаганда, ну, галоўны ж матыв у яе, што там з'едуць і будуць падмятаць вуліцы, ніхто беларусаў не паважае, нікому мы нідзе не патрэбны. Вось як ставіцца да беларусаў, якія, ну, мясцовыя людзі, в дадзеным выпадку мы в Польшчы, да тых беларусаў, якія дасягнулі нейкіх поспехаў. Ёсць нейкія праявы, ну, скажем, там, ксенафобіі ці там канкурэнцыя, якая, в прынцыпе, нармальная з'ява. А я вам скажу так, што я мела такой план, калі я навучалася, я разумела, што я як беларуска павінна быць, прабачце, але лепш за сваіх, так, за іншых. І таксама моя яшчэ прафесія гэта дадаткова падкрэсліла, таму што я, напрыклад, сабе уяўляла, як, напрыклад, польскія кліенты будуць прыходзіць па юрыдычнай кансультацыі да беларускі, якая, напрыклад, не валодае вельмі добра польскай мовай, альбо чуць, напрыклад, нейкі акцэнт у яе мове і так далей. Таму гэта, напрыклад, было мне здаецца, дадатковай матывацыяй, каб быць яшчэ лепш за сваіх калег. Это лёс заўсёды мігранта, яны вымушаны быць Менавіта, але гэта такая матывацыя, каб быць все лепш і паляпшаць таксама свае кампетэнцыі. Але з іншага боку магу сказаць, што гэта таксама вельмі добры прыклад такога піару. Я магу вам сказаць, ну, шчыра, я грамадзянка двух краін, і у мяне была магчымасць, калі я атрымала польскае грамадзянства, каб змяніць сваё прозвішча на больш польскае, тым больш, што яно мае польскія карані, так, і гэта магло быць адпаведнік польскага прозвішча, але я для сябе вырашыла, што я хачу застацца ў гэтай, можа, дзіўнай, але ўсё ж такі транслітарацыі ў беларускім, менавіта ў беларускім варыянце, таму што гэта дадатковае нагадванне аб Беларусі і аб тым, якія беларусы, што яны не горш, а нават часам лепш, ніж іншыя нацыі, што справа насамрэч не столькі ў нацыі, сколькі ў чалавека, і што ён можа насамрэч паказаць сабой. Таму так, мне было... Так вось, калі вяртацца да гэтай тэмы, якую мы пачатку праграмы паставілі, што важней, вось, менавіта абставіны ці чалавек? Яна сапраўды філасофская тэма. Ясна, што чалавек часам, ну, не здольны пераадолець там прыродныя з'явы, палітычныя з'явы. На дадзены момант мы жывем там, дзе вымушаны жыць. Але наколькі чалавек літаральна гаспадар свайго лёсу? Вот ваше меркаванне. Я пагаджаюся, што кожны з нас ўсё ж такі, я, можа, так скажу, абставіны вызначаюць гэтыя межы, альбо, як па-польскі кажуць, відэўкі ад і да. Але тое, як мы рухаемся, ці мы знаходзімся на мінімуме, так, у мінімальным стандарце, ці ў максімальным стандарце, якія нам даюць абставіны, гэта справа кожнага чалавека. Я, канешне, не магу сказаць, што кожны з нас можа паляцець у космас, там, на Марс і так далей, але ўсё ж такі ў межах таго, што нам дано, кожны з нас можа вырашаць свой лёс, таму я заўжды за тое, што чалавек гэта першасна, а ўжо другасна гэта абставіны, таму што калі мы, напрыклад, возьмем вельмі лянівага чалавека, то які яму не ствары умовы, так і абставіны, ён усё ж такі не дасягне нейкага поспеху, таму што нават пры залатых абставінах няма вось гэтай матывацыі, няма вось гэтага жадання, гэтай энергіі, гэтага драйву, так, да жыцця. Валерина, ці вы згодны з такім аптымістычным падыходам Ганны? Я ўвогуле таксама моцны аптыміст і працаголік, і я заўсёды таксама, каб у гэтай вядзёлцы даскочыць да даху. Вось. І ведаеце, у маёй сітуацыі сумяшчаюцца две матывацыі. З аднаго боку, адштурхніся ад дна, вось, а з другога боку, ну, ляці. Вось. І таму, мне здаецца, калі гэта аб'яднаць, якраз такі ты будзеш рабіць максімум у тых абставінах. Але я такі максімаліст, мне здаецца, што я патрабую цябе больш, чым максімум заўсёды. Але мне здаецца, што так, у прынцыпе, у любых абставінах вось ёсць гэта вядзёлка, і проста трэба імкнуцца да максімальнага гэтага паказчыка. І трэба зразумець яшчэ, што ты тут не адзін. Тут шмат беларусаў. Калі ў цябе ёсць жаданне, матывацыя і нават часам рэсурса не трэба, бо рэсурс могуць даць іншыя людзі. І калі ў цябе ёсць жаданне, у цябе заўсёды ёсць з кім параіцца. Вось у цябе ёсць там праўнік Ганна Маціеўская, да якой можна звярнуцца. Просьба псіхолагаў так, тут зараз. Ёсць Віталь Цыганкоў, да якога можна спытаць, куды на працу можна дапамагаць і гэтак далей, ці на тэлебачанне. То бок я маю на увазе, што дастаткова беларусаў,
беларусаў, якія ці можна нават да мяне прыйсці на ментарства, да, і я таксама падкажу нейкі шлях і нейкі кірунак. То бок дастаткова беларусаў, якія маюць такія дапамагальныя прафесіі, якія агулам проста як людзі, як беларус беларусу гатовыя падказаць і дапамагчы. Мы тут не адны. Але ж некаторыя, ну, как бы жывуць, і вот все гэта іх абмінае. Я ведаю сам персанальнай гісторыі, ну, напрыклад, вось з Беларусі медсестра прыехала і не па спецыяльнасці, а працавала там на заводзе, вот ці гэтыя вялікія, не на заводзе, а, відаць, супермаркеце, гэты вялікія пакеты там фармавала, ну, факта цяжкая фізічная праца, 2-3 месяцы папрацавала і незадаволеная з'ехала ні жыццём, ні палякамі, нічым. Вось в чым тут была праблема? В чым я была памылка? Яна не зусім разумела, куды ехаць, і не зусім разумела, што яна хоча дабіцца ад свайго этого кроку. Слухайте, я ведаеце, што думаю? Вот за эту настаўніцу канкрэтную я не скажу, што ў яе ў галаве было, але магу сказаць за беларусаў, якія, вось, скажем так, недаўна прыехалі, да? І я ведаю, што ў некаторых такі псіхалагічны стан, што яны нават не ў стане запоўніць дакументы. То есть яны разумеюць, што там напісана, але такі моцны стрэс, гэта ж эміграцыя, гэта як маленькі развод ці міні-смерць, это ж на такім жа ўзроўні стрэсу і дэпрэсіі часам знаходзіцца. І што вось часам проста твой мозг адмаўляецца вось нырнуць у гэтыя абставіны, даць нырца ў новую мову, у новыя законы, то есть у новыя назвы ўсяго гэтага. І мне здаецца, многіх гэта так, скажем так, такі тупік трошачкі робіць, яны становяцца і упіраюцца ў гэтую сцяну. Пакуль іх хтосьці за ручку вот так не адвядзе і глядзі, тут свет. Да? І вось мне здаецца, што калі вось мы будзем такія больш лаяльныя, больш добрыя для сваіх жа, кожнага знойдзецца такі чалавек, які вось за ручку павядзе і пакажа, таму што гэта не трэба рабіць гадамі. У нас зараз традыцыйны наш жанр, это калі удзельніцы задаюць пытанне адна адной. Што бы хацелі спытаць у Ганны? У мяне такое, скажем так, делікатна прыватнае пытанне да Ганны. Я ведаю, што Ганна была спявачкай. І я разумею, як пісьменнік, што гэта была творчая амбіцыя, жаданне рэалізавацца. Мне цікава, вось у сувязі з нашай размовай, нашым кантэкстам, наколькі таксама фінансавы чыннік і абставіны новай краіны паўплывалі на тое, што вы змянілі прафесію. Вельмі добрае пытанне, не чакала. Тым не менш, адкажу шчыра. Фінансавы паказчык не быў адным з фактараў. Насамрэч, у мяне такі сплёт розных прычынаў. Таксама тое, што я скончыла кансерваторыю і некалькі месяцаў пасля пачаўся ковід і не было ўвогуле працы. Таму ён як бы звязаны таксама з гэтым фінансавым паказчыкам, але таксама тое, што абставіны, перш за ўсё, у якіх я магла працаваць у музычнай сферы, якая даволі, буду казаць шчыра, брутальная. А другое, яшчэ так супала, што калі я скончыла кансерваторыю, амаль што адразу пачаліся пратэсты 2020 году, і так, ну, буду казаць шчыра, мая магчымасць дапамогі беларусам як юрыстка была нашмат больш як бы такая важная для беларусаў, ніж музычнай прафесіі, і неяк мяне ў гэты вір, так скажу шчыра, зацягнула. Вось, таму гэта было цяжкае рашэнне, і вось мне не было гэта звязана з рэлакацыяй, таму што кансерваторыю скончыла тут, у Варшаве, але тым не менш, гэта звязана з тым, як бы гатовасцю да адаптацыі да новых умоваў, таму што, на жаль, не на ўсё мы можам паўсплываць. Вось гэта былі маі менавіта выдэлкі, якія тычыліся музычнай адукацыі, і для сябе я вырашыла, што ўсё ж такі для мяне цікавейшае можа быць жыццё ў гэтым менавіта юрыдычным фармаце. Вы задаеце не менш складанае пытанне, Валярыне. А я хацела больш такога цікавага, бо я гляджу таксама вашу перадачу і хацелася спытаць, бо найчасцей гэта вось ёсць гісторыя, але мяркую, што з некаторымі з гасцей вашай праграмы таксама вы маеце нейкі кантакт пасля нейкага часу. І калі б, можа, вы маглі, Валярына, распавесці аб тым, які прыклад для вас быў найбольш такім натхняльным, цікавым, магчыма, заражаючым, таму што зазвычай вы кажаце пра нейкія цяжкія абставіны
ў беларусаў, так, але можа вось праз нейкі час было бачна гэтую дынаміку пазітыўную. Я адкажу ў двух кірунках. Па-першае, для мяне заўсёды, калі адгукаюцца гледачы і людзі, каб дапамагчы і рэалізаваць жаданні герояў і неяк паспрыяць ім, каб стаць на ногі, для мяне гэта заўсёды натхняльна. І, уласна кажучы, я працягваю працаваць на гэтай вельмі складанай эмацыйнай праграме, таму што гэты водгук ідзе і таму што я бачу шчаслівыя твары маіх герояў, якіх мары здзяйсняюцца. А калі казаць непасрэдна пра саміх герояў, то я маю захапленне ад некалькіх. Напрыклад, я разумею, што некаторым трэба яшчэ час на раскачку, на тое, каб стаць на ногі, але у мяне ёсць прыклады герояў, якія прыехалі толькі, прасілі дапамогі самі у нашых гледачоў, у мяне ў прыватнасці, і пасля таго, як яны праз годзік, паўтара сталі на ногі, яны самі пачалі дапамагаць нашым героям. То есть там ёсць бізнесоўцы, якія там гатовы просто любое жаданне здзейсніць, хтосьці там ровар набыць, хтосьці там пыласос набыць і гэтак далей. Ну, то бок, тое, што людзі просяць. І мяне гэта ўражвае, бо для мяне гэта такі кругазварот салідарнасці і дабрыні ў беларускім свеце. І вось гэта натхняе, дае сілы і ресурс, і вось гэта мяне ўражвае. Я зараз хочу задаць, можа, уже бліжэй да заканчэння нашай праграмы пытанне, якое, можа быць, часцей задаю палітолагам, но мне здаецца, сённяшнія героі таксама нашай праграмы могуць на это адказаць. Вот як вы думаеце, наколькі моцная гэта сённяшняя хваля міграцыі пасля 2020 года паўплывае ўвогуле на перспектывы Беларусі ў шырокім сэнсе? Колькі шмат людзей выехала? І я нават хацеў бы спытаць, колькі, па-вашаму, з іх вернецца, бо, памятаеце, даволі гучна прагучаў прагноз Кныровічам адной з маіх праграм, што ён сказал, 5-10% толькі вернуцца, самыя актыўныя і самыя такія палітычна актыўныя. Астатнія тут будуць жыць. Вот я так з ім не згодны ўнутрыня, але цікава ваша меркаванне. Глядзіце, ёсць шэраг абставінаў, якія падказваюць нам адказ. Калі ў Беларусі зменіцца ўлада і будуць магчымасці рэалізоўвацца там у міністэрствах, у палітыцы, у адукацыі, людзі паедуць са сваім досведам і будуць там ствараць сваю беларускую Еўропу. Вось. Адзінае, што, канешне, калі быць шчырым, эканамічна выглядае, што гэта адбудзецца вельмі не адразу, не праз 5 і не праз 10 гадоў, толькі калі мы не атрымаем нейкіх субсіды, там, не ведаю, ад Еўропы, умоўна кажучы. Ёсць яшчэ фактары, які вельмі абцяжарвае гэтую надзею. У многіх дзеці пойдуць у польскія школы, у польскія універсітэты, перад імі будзе адкрыты свет, дзе яны могуць рэалізавацца. І ў мяне вялікае пытанне, ці дзеці гэтага захочуць на той момант, калі мы зможам вярнуцца, але за сябе, напрыклад, ці не ведаю, там, за сваё пакаленне, я скажу, што гэта зямля, якая цягне, гэта твая радзіма, калі казаць менавіта пра вымушаных эмігрантаў. І я ў гэта не магу не верыць, бо гэта мяне трымае на зямлі. Дзякуй, Ганна, ваш адказ. І не толькі пра тых, хто пасля 20-го, а і тых, хто раней. Все-таки ідэя была, як у вас, і у многіх людзей, якія, напрыклад, заканчивалі там Коласаўскі ліцэй, з'язджалі з Беларусі в Еўропу вучыцца яшчэ ў часы да самых цяжкіх рэпрэсіяў, і каб там навучыцца і потым вярнуцца в Беларусь. Але в рэальнасці нават на той момант мала хто вяртаўся, і гэта таксама трэба разумець, калі мы такое кажам. Які ваш погляд на эту перспектыву? Я мяркую, што будзе менш за палову людзей, якія з'ехалі, так шчыра кажучы. Здаецца, што на працэнт будзе вельмі ўплываць час, праз які пройдзе ад моманту рэлакацыі. Чалавек пражыў за мяжой, да? Так, менавіта. Пра тое, што кажа Валярына, пагаджаюся, але таксама часткова, бо калі дзеці ўсё ж такі дарослыя, давайце казаць шчыра, яны самі могуць застацца ў гэтых універсітэтах, часам нават уже з'язджае моладзь да ліцэяў польскіх, напрыклад, калі мае там каля 15 год, так, дарослыя могуць спакойна вяртацца да сваёй радзімы, так. Таму тут мяркую, што таксама чыннік будзе умоў і прапаноў, якія будуць у Беларусі. Беларусі будзе вельмі цікавы рынак, але першыя гады трансфармацыі будуць вельмі складанымі, так. І у нас завершаецца перадача прыблізна па 20 секунд, як звычайна даем сённяшнім удзельнікам, каб, можа быць, сказаць то, што не паспелі, ці падсумаваць вынікі нашай дыскусіі.
Ну я лічу, што ўвогуле такія дыскусіі вельмі карысныя для беларусаў, каб разумець пра сваё месца ў свеце, пра сваё самаадчуванне, пра перспектывы сябе самога, сваіх родных і ўвогуле шляху Беларусі. Таму мне здаецца важна пра гэта гаварыць. Мне б хацелася быць вельмі аптымістычнай і толькі матываваць, але праўда жыцця такая, што вельмі складана цяпер беларусам, пра гэта таксама трэба гаварыць, каб легалізаваць іхнія ўнутраныя праблемы, і ад таго ім будзе лягчэй. Ганна Мацеўская, вашы 20 секунд. Ну, перш за ўсё хацела сказаць, што мне вельмі прыемна быць тут з жанчынай на гэтай перадачы, таму супер, што мы сустрэліся з Валярынай тут. А я хацела сказаць пра то і падкрэсліць, што беларусы насамрэч вельмі таленавітая нацыя. Нам трэба часцей казаць пра тое, кім мы з'яўляемся, ганарыцца адзін адным, казаць таксама, што я ганаруся быць беларусам. Вось. І таксама больш таксама такога пазітыўнага прыкладу даваць у публічную сферу. Дзякуй, што ж тэма двубоя была нелёгкая, але завяршэнне даволі аптымістычнае. Двубой закончыўся, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Ціганкоў. Заставайцеся з Белсатам.